Першыя дамы ва ўсходнім мікрараёне жыхары пачалі актыўна засяляць у год правядзення ў Маладзечне свята рэспубліканскіх дажынак. Зразумела, у хуткім часе ўзніклі пытанне аб будаўніцтве новых садзіка, школы для дзяцей навасёлаў. Справа зрушылася з месца ў кастрычніку летась, і вось праз год урачыстае адкрыццё навучальнага комплекса. Сімвалічны ключ ад будынка і сертыфікат на набыццё інтэрактыўнай мэблі уручыў дырэктару школы старшыня Мінскага аблвыканкама Аляксандр Турчын. А перарэзаць чырвоную стужку вядучыя запрасілі мнагадзетную сям'ю Мікалая і Алены Толкач. Такую бы школу 10 лет назад старшая дочка бы ее посещала с удовольствием. Но так получилось, что в первый класс у нас пошел средний сын, в следующем году ожидаем, что пойдет в сад младший. Новую установу могуць наведваць без малога каля паўтысячы юных маладзечанцаў дашкольнага і малодшага школьнага ўзростаў. Педагагічны штат укамплектаваны. Усё абсталяванне закуплялася з улікам дасягненняў апошніх тэхнічных навінак. Зручная мэбля для заняткаў і адпачынку, а таксама развіцця творчых здольнасцяў дзяцей. Юныя выхаванцы дзіцячага сада, пачатковай школы змогуць атрымаць веды ў класе бяспекі і цэнтры полікультурнай адукацыі, у лабараторыі адкрыццяў і арт-цэнтры. Для малышоў і вучняў адчынены дзверы актавага, спартыўна-гімнастычнага, музычнага залаў, басейна, працуюць сталовая і медыцынскі блок. Не забылі будаўнікі пра элементы безбар'ернага асяроддзя. Калі спатрэбіцца каму з дзяцей дзейсная парада спецыялістаў, яны змогуць атрымаць яе ў пункце карэкцыйна-педагагічнай дапамогі ці ў кабінеце псіхолага. Проектная мощность нашей школы 471 ребенок, из них 150 дошкольников и 321 учащийся первой ступени общего среднего образования. На сегодняшний день у нас открыто 4 класса на параллели первых, вторых и третьих классов. И с 9 ноября у нас запускаются три группы общим количеством 60 человек. К концу ноября у нас дошкольные группы будут заполнены под 100%. Здесь у нас не только дети с восточного микрорайона, у нас есть запрос от родителей с разных микрорайонов. И на сегодняшний день мы можем их удовлетворить, потому что вакантные места у нас есть, поэтому приглашаем всех во вторые и третьи классы. У нас они пока не заполнены под 100%, поэтому, пожалуйста, приходите, будем рады всем. Вучні малодшых класаў свой першы дзень другой чвэрці правялі ўжо ў новай школе. Да гэтага яны вучыліся ў іншых установах Маладзечна. Зразумела, што ўражанняў сёння ва ўсіх з лішкам. З часам яно ўсё стане такім звыклым і знаёмым, а сёння радуюць дзяцей цікавыя гульнявыя зоны на калідорах і месцы для адпачынку, светлыя і прасторныя класы. Ды і любімая настаўніца таксама побач. Ребятам привыкать друг к другу не нужно, потому что за первую четверть они уже подружились, познакомились, сформировался коллектив, хороший, такой дружный. То, что касается нового места, конечно, мы ждали перехода в эту школу, потому что хотелось чего-то нового, хотелось хороших уже рабочих мест, хорошего оборудования. И поэтому, конечно, нам здесь все нравится, учителю мне нравится. Ребята пришли первый день сегодня в школу, конечно, для них это пока непривычно, ново, но я думаю, что они быстро освоятся, потому что активные, веселые, жизнерадостные, и все будет хорошо. Тэрыторыя ля двухпавярховага будынка таксама абуладкавана. Спартыўна-гульнявыя пляцоўкі, школьны стадыён будуць адчынены ў вызначаны час і для ўсіх жыхароў мікрараёна. Адкрыццё садзіка, школы стала сапраўды доўгачаканай і прыемнай падзеяй для Маладзечна. На мой взгляд, именно вот для малышей, которые ходят в детский садик, начальные классы, для них очень важно, чтобы вот это учреждение, скажем, было в шаговой доступности от места их проживания. Новый микрорайон, я его помню, в 2012 году к Дожинкам, вот это первые дома были построены. Сегодня здесь, вот председатель исполкома мне говорит, проживает 4700 человек, 1000 с лишним детей. Поэтому, конечно, очень востребованное учреждение. Поэтому я думаю, что оно в ближайшее время будет заполнено, скажем так, в полном объеме. Материально-техническая база, наверное, вот с руководителем мы говорили, наверное, она, на мой взгляд, оптимальна вот к тем задачам, к тем современным требованиям, которые сегодня есть, скажем так, и у детей самих, и у родителей. Поэтому, на мой взгляд, все получилось неплохо. Построили очень быстро, построили за один год. Объект нужен для Молодечно. Таксама кіраўнік сталічнай вобласці падкрэсліў, што ўвядзенне ў эксплуатацыю знакавых аб'ектаў як на Міншчыне, так і ў Маладзечанскім раёне — гэта планамерная работа, мэта якой — стварэнне сацыяльнай інфраструктуры на карысць людзей. Сегодня вот школа Молодечно, ближайшая неделя — это ФОК в Старых Дорогах, это детский сад в Колодищах, начали строительство новых объектов. Поэтому, ну, планомерная работа, которая, на мой взгляд, она не должна останавливаться. Но, безусловно, правильно то, что говорит глава государства, это надо делать там, где это необходимо. Потому что это большие капиталовложения. Сегодня этот объект более 16 миллионов нам обошелся, поэтому деньги большие, поэтому их надо строить там, где на самом деле есть проблемы с детским садом, школой, поликлиникой или больницей. Молодечно продолжаются наши работы и в больнице, в поликлинике, библиотека, ЗАГС необходим Молодечно, поэтому я думаю, что мы сегодня после вот посещения и проедем и посмотрим, что делается и на этих объектах. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.